Янка мама. Уривок з оповідання «Дом при дороге». Мимо Василька проходила немецкая семейка. Суровый, вусатый батька, толстая матка, пульхная светловолосая дочка и цыбатый, ніби бусел, сынок годов 12. Василек вельмі зацікавився гэтым сынком. Як ён быў добра убраны! Шапка быў вайскоўца, шэрая куртка з кішэнямі, белы камелек і пышны гальштук, кароткія штаны, цудоўныя панчохі і чаравікі. На плячах коротенькая накидка, ці плашч. А в руках не подубец, толькі сплетены з раменьчыкаў. Василек з таким шчырым захапленнем паглядаў на Немчука, што той нават спыніўся і з цікавасцю стаў аглядаць яго, а потым засмяяўся. Ха-ха-ха! Вельмі пацешным здаўся Немчуку гэты бялявы беларускі хлопчык з кірпатым носам. «Мама, купі мне гэтага хлопчыка!» Звярнуўся Немчук да сваёй маці. «Навошта ён табе?» спытала маці, аглядваючы Василька з галавы да ног. Василек і маці адразу сцямілі, што гутарка ідзе аб іх, і з хваляваннем сталі чакаць, што будзе далей. «Ну купіце! Я хочу!» — крикнув Немчук. «Я хочу мець свайго ўласнага хлопчыка! Ён такі пацешны!» «Для этого придется брать его матку», — сказал немец. «А матка его такая щуплая, кволая». «Ну вы обещали купить мне пони!» — настаивал Немчук. «Вот замест пони купите мне этого хлопчика! Я хочу!» І нават пачаў плакаць. Сэрца бацькоў не магло сцярпець такога дзіцячага гора, і яны купілі абаіх.